Вітаем вас у эфіры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных навін. На календары 23 ліпеня. Як звычайна, мы падрыхтавалі для вас агляд самых цікавых і адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Сёння ў праграме мы завітаем на фестываль нефільтраванага кіно. Акунемся ў культурнае жыццё замежжа і даведаемся пра адметнасці сёлетняга свята паэзіі і песні «Рукуцёўскае лета». У Мінску гэтымі днямі працягваецца міжнародны фестываль нефільтраванага кіно. Праграма фестывалю разлічана на 3 дні і ўключае ў сябе не толькі конкурсныя і пазаконкурсныя прагляды, але і творчыя сустрэчы з замежнымі фільммейкерамі і майстар-класы. У межах фестывалю свае фільмы прадставяць аўтары кароткаметражных стужак з Расіі, Францыі, Германіі, Англіі, Чэхіі, Нідерландаў, Іспаніі, ЗША і іншых краін. Прагляды пройдуць у Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў і ў арт-прасторы «Мёд». На сцэне тэатра-студыі кінаакцёра заўтра публіку чакае лірычны спектакль «Лёгкага жыцця ніхто не абяцаў» па п'есе французскага драматурга Жана Клода Іслера. Гэта адна з першых п'ес аўтара, якая зрабіла яго знакамітым. Сапраўдная французская камедыя палажэнняў, якая падрабязна разглядае праблемы няроўных любоўных раманаў, так званых мезальянсаў. Увасобіў на сцэне неверагодныя хітраспляценні лёсаў, характараў, падзей, думак рэжысёр Александр Яфрэмаў. На сцэне Купалаўскага тэатра заўтра зноў паказваюць спектакль «Нямой» паводле аповесці Алеся Адамовіча «Нямко», пастаўленай да 65-годдзя вялікай перамогі. Рэжысёрам спектакля выступае Александр Гарцуеў. Пастаноўка распавядае пра каханне нямецкага юнака і беларускай дзяўчыны ў гады вайны. У спектаклі занятыя Геннадзь Аўсяннікаў, Геннадзь Гарбук, Мікалай Кірычэнка, Марыя Захарэвіч, Сергей Краўченка, Георгій Маляўскі, Владзімир Рагаўцоў, Александр Падабед, Зінаіда Зубкова, Зоя Белахвосцік, а таксама маладыя акцёры. Далей колькі слоў пра мастацтва, з дапамогай якога мы можам перадаваць свой настрой і пачуцці. У наступным сюжэце даведаемся, што цікавага адбываецца ў сусветнай музычнай прасторы. Jay-Z выпусціў новую пласцінку 444 з 3 бонус-трэкамі, як адказ на апошні альбом сваёй жонкі Бейонсе. У запісу прымалі ўдзел, зразумела, сама R&B-діва Бейонсе, Фрэнк Оушен і Дэміан Марлі, сын Боба Марлі. Нечаканым стаў дуэт Jay-Z з Джеймсом Блейкам, які разбіваў фірмовы хіп-хоп па-брытанску меланхалічным соулам. Але 13-й сольнік праслухаць не так проста. Рэпер яго вылажыў на свой асабісты плеер, які даступны пераважна за акіянам і ў некаторых краінах Еўропы. Фанкі-гурт Джаміраквай прэзентаваў кліп на песню «Super Fresh». Трэк увайшоў у іх апошні альбом. Ролік зроблены ў стылі музыкантаў выключна камп'ютарнай графікай, дзе героі паўстаюць у футурыстычных касцюмах са светлавымі галаўнымі ўборамі. Зараз гурт знаходзіцца ў сусветным турнэ ў падтрымку дыска. Увогуле, у гэтым годзе гурту спаўняецца 25 гадоў. Фронтмен Джей Кей, натхнёны ідэяй развіцця высокіх тэхналогій і штучнага інтэлекту, паклаў гэтую канцэпцыю ў музычнае відэа гурта. Рэспубліканскі фестываль нацыянальнай драматургіі імя Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча пройдзе з 17 па 22 лістапада ў Бабруйску. Удзел у форуме прымуць як асобныя беларускія выканаўцы, так і прафесійныя тэатральныя калектывы тэатраў і іншых арганізацый культуры, а таксама калектывы антрапрызных спектакляў, удзельнікі якіх з'яўляюцца прафесійнымі творчымі работнікамі. Рэпертуарная афіша будзе фарміравацца з лепшых спектакляў бягучага тэатральнага сезона, пастаўленых па творах беларускіх драматургаў у конкурсных праграмах, спектакль тэатра драмы і эксперымент. У пазаконкурснай праграме плануецца ўдзел вулічных тэатраў. Пазнаёміцца з творчасцю таленавітага падрастаючага пакалення запрашае галерэя «Панарама» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Тут адбываецца выстава дзіцячай графікі «Яе вялікасць літара». Аўтары работ – юныя мастакі сталічнай арт-студыі «Сонца», якія працуюць пад кіраўніцтвам сябра Саюза мастакоў Беларусі Аллы Кейгі.
Выстава графікі і яе вялікасць літара прадстаўляе погляд дзяцей на літару праз уважліва прачытаную і зразумелую казку. Убачыць вынік творчага сэнсавання цікавага літаратурнага жанра можна да 20 жніўня. Далей у праграме накіруемся ў міжнародную вандроўку. У бліжэйшыя хвіліны даведаемся, што цікавага адбываецца ў культурным жыцці сусвету. Гэтыя скульптуры з першага погляду можна і не заўважыць, але трэба толькі прыгледзецца і ўжо немагчыма адарваць вачэй. Іх аўтар 33гадовы Ясенка Джорджевіч, скульптар-самавучка. Яго інструменты – спецыяльны нож і зубіла. У школе я пісаў маленькім почеркам, і мае малюнкі на уроках малявання былі вельмі маленькія. Я размяшчаў іх у цэнтры аркуша. Настаўнікаў гэта не задавальняла. Але пазней маленечкі графітны кончык звычайнага алоўка прадставіў Джорджевічу шырокую прастору для творчасці. Калі я адкрыў для сябе графіт, то зразумеў, што гэта матэрыял, які дазваляе мне выказаць сябе так, як я заўсёды хацеў. Стварэнне такіх скульптур патрабуе вельмі вялікай засяроджанасці. За плячыма ў баснійца каля 200 падобных прац і выставы, якія праходзяць па ўсёй Босніі і Герцэгавіне, а таксама ў іншых краінах свету. У Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь працягваецца выстава «Мастакі на вайне. Беларусь у малюнках нямецкіх удзельнікаў Першай сусветнай». Гэта унікальная падборка са збору прыватнага калекцыянера Владзіміра Богданова, якую складаюць мастацкія выявы Беларусі часоў Першай сусветнай вайны. У экспазіцыі прадстаўлены лісты з выдадзеных у Германіі альбомаў, літаграфій і малюнкаў, арыгінальныя накіды і мініяцюры, а таксама шматлікія паштоўкі з замалёўкамі помнікаў беларускай архітэктуры, прыроды, жыцця і побыту ва ўмовах ваеннага часу. У музеі Лошыцкая сядзіба разгарнулася выстава тэкстыльных пано Аллы Губарэвіч «Ніц злучальная». Прадстаўленыя ў экспазіцыі дэкаратыўныя дываны, падушкі, пано і іншыя формы дэкору інтэр'ераў выкананы ў арыгінальнай аўтарскай тэхніцы арт-нітка. Гэта не аплікацыя ніткацтва ў іх звыклым класічным выглядзе. Своеасаблівая тэхніка і выкарыстанне разнастайнага па колеры, фактуры і складу тэкстыльнага матэрыялу дазволілі мастачкі стварыць унікальныя карціны ў духу абстракцыянізму. Ніткі выступаюць тут не толькі ў ролі традыцыйнага сродку для сшывання і вышыўкі, але і ў якасці складанай гнуткай дэкаратыўнай структуры. Яны віюцца па палатне, як жывыя, нагадваючы аб руху прыроды, стыхіі, ветру, хваль і аблокаў. Пастаянная галерэя праекта «Арт Беларусь» дзейнічае на пляцоўцы Палаца мастацтва ў Мінску. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 50 шэдэўраў беларускіх майстроў, сярод якіх работы Марка Шагала, Хайма Суціна, Леона Бакста, Валентія Ваньковіча, Фердынанда Рушчыца, Абрама Маневіча, Восіпа Цаткіна і іншых. Праект «Арт Беларусь» прызначаны паказаць гістарычны зрэст выяўленчага мастацтва Беларусі ва ўсёй паўнаце і цэласнасці. За час яго рэалізацыі было праведзена 12 маштабных мастацкіх выстаў у беларускіх і еўрапейскіх гарадах. Апублікавана 14 кніг і знята 9 дакументальных фільмаў пра мастакоў парыжскай школы, ураджэнцаў Беларусі. Далей звернемся да культурных падзей у іншых рэгіёнах нашай краіны. Міжнародная выстава аўтарскіх лялек «Панна Долья» разгарнулася ў выставачнай зале Брэсцкага абласнога грамадска-культурнага цэнтра. У экспазіцыі прадстаўлены 107 лялек ручной работы, выкананыя майстрамі з Беларусі, Расіі, Украіны, Літвы, Латвіі, Эстоніі, Казахстана і Францыі. Кожная праца эксклюзіўная і існуе ў адзіным экземпляры. Гэта так званыя будуарныя, скульптурныя, паддашкавыя лялькі, феі, анёлы, мядзведзі, дамавікі, героі казак і мультфільмаў. Пры вырабе сваіх лялек аўтары ўжывалі розную тэхніку і матэрыялы. Гарачы і халодны пластык, тэкстыль, віскозу, скуру, шкло, дрэва і метал. У справу ішлі і вінтажны плюш, і бісер, і пап'е-машэ. Далей завітаем на Магілёўшчыну, дзе бібліятэка імя Леніна сумесна з абласным аддзяленнем Саюза пісьменнікаў Беларусі праводзіць літаратурны конкурс на лепшы твор на тэму жыцця і дзейнасці Францыска Скарыны, прымеркаваны да 500-годдзя беларускага кнігадрукавання. Конкурс «Скарынавай душою злашчанае слова» праводзіцца ў 3 намінацыях.
паэзія, проза і публіцыстыка на беларускай і рускай мовах. Прапанаваць свой твор можа кожны да 1 жніўня бягучага года. Адкрыты конкурс вершаў і казак пра бібліятэку працягваецца і ў Гомелі. Прыняць удзел у ім могуць як сябры саюза пісьменнікаў, так і творчыя людзі, якія ўваходзяць у літаратурныя саюзы і аб'яднанні. Галоўнае – гэта прадставіць нідзе раней не апублікаваныя работы. У паэзіі аб'ёмам не больш за 100 радкоў, а калі гэта казка, то не больш за 3 старонкі друкаванага тэксту. Пераможцаў конкурсу чакаюць дыпломы, а іх работы – публікацыі ў літаратурна-мастацкім часопісе «Метамарфозы». Конкурс праводзіцца да 1 жніўня гэтага года. І яшчэ колькі слоў пра цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны. Пачынаючы з 1993 года кожны ліпень у мястэчку Краснае Маладзечанскага раёна праходзіць свята паэзіі і песні «Ракуцёўскае лета». Фестываль прысвечаны жыццю і творчасці беларускага паэта Максіма Богдановича, які ўлетку 1911 года адпачываў у гэтым месцы ў фальварку Ракуцёўшчына. Менавіта тут Максім Богданович стварыў свае лепшыя творы. Пра адметнасці сёлетняй імпрэзы даведаемся ў нашай наступнай размове. Дзень добры, Марына. Зусім хутка нас чакае свята ў фальварку Ракуцёўшчына. А чым гэтае месца значнае для спадчыны Максіма Богдановича? У 1911 годзе Максім Богданович правёў у гэтай мясцовасці 2 летнія месяцы. Там жыў сваяк братоў Луцкевічаў, а браты Луцкевічы завочныя яшчэ тады сябры Максіма Богдановича. Максім ужо тады сябе зарэкамендаваў як паэт, які дастаткова рэгулярна публікаваўся на старонках газеты «Наша Ніва». І вось браты Луцкевічы, рэдактары гэтай газеты, запрасілі маладога паэта да сябе ў госці. Доўгі час гэтыя мясціны былі згублены. Не было дакладна вядома, дзе знаходзіўся гэты фальварак. Тым не менш, мясціны гэтыя былі аднойдзены. І з 1983 года, каб адзначыць прыезд Максіма Богдановича на радзіму, пачалі ладзіць гэтае цудоўнае свята. Ужо калі ўзнік музей Максіма Богдановича, гэты святы абавязак ён прыняў на сябе. Кожнае лета ладзіць свята паэзіі і песні «Ракуцёўскае лета». І ўсё ж такі паэт няшмат часу правёў у гэтым месцы, але ж фальварак Ракуцёўшчына дагэтуль прыцягвае творцаў. А ў чым яго чараўніцтва? Па-першае, там адноўлены быт тагачаснага і багатага шляхціца. У гэты комплекс музейны ўваходзіць сядзіба гаспадара, дамок арандатара. Менавіта ў гэтым дамку Максіма Богдановича гаспадары пасялілі. Яшчэ там ёсць крыніца Максіма. Ёсць такі верш у Максіма Богдановича ў родным краю, ёсць крыніца жывой вады. Кожны, хто прыедзе туды, можа набраць сабе вады з гэтай крыніцы, ці стаміўшыся напіцца адразу там. А хто дапамагае ладзіць гэтае свята? Гэтае свята заўсёды знаходзіць водгук і прыхільнасць у маладзечанскіх улад, якія заўсёды шчыра адгукаюцца на нашу просьбу, і сумесна кожны год ладзім гэтае цудоўнае мерапрыемства. Ці палюбіліся імпрэзы за гэтыя гады прыхільнікам паэта? Зразумела, паэты, пісьменнікі і ўвогуле прыхільнікі паэзіі, да і нават тыя, хто проста любіць прыгожы краявід Ракуцёўшчыны, прыязджаюць кожны год у гэтыя мясціны. Зараз мы трошкі змянілі фармат гэтага мерапрыемства, і само дзейства адбываецца менавіта на фальварку. Такім чынам свята стала больш утульным і знаходзіцца ў непасрэднай блізасці да тых мясцін, да таго дамка, дзе ў свой час жыў Максім Богданович. За гады свята што стала ўжо традыцыйным і што з кожным годам арганізатары імкнуцца дадаць яшчэ? Традыцыйна гэта канцэрты. Мы запрашаем паэтаў, мы запрашаем музыкаў. З маладзечанскага боку выступаюць гурты фальклорныя. Зразумела, многія вельмі моцна жадаюць выступіць у нас. Мы нікому не адмаўляем. Кожны год мы імкнемся прыдумаць нешта новае. У гэтым годзе, напрыклад, мы прапануем майстар-класы па народных танцах. Магчыма, хтосьці захоча пагуляць у гарадкі. Можна будзе і адпачыць, і папіць кавы. Мы імкнемся зрабіць гэта свята больш разнастайным, больш цікавым, прыцягальным. Дзякуй вам, Марына, і да сустрэчы ў Ракуцёўшчыне. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Да сустрэчы!